Выйшаў з друку сшытак архіўных матэрыялаў пра Максіма Богдановича нумар 3, які ўтрымлівае ліставанне з найбліжэйшага сваяцкага кола паэта. Аднак праца над падобнымі сшыткамі пачалася значна раней. Сшытак 1, сшытак 2 архіўны, як мы назвалі, выйшлі ў 96-97 годзе. Што паклікала да жыцця гэтыя кнігі? Найперш жаданне пазнаёміць як мага больш шырокую аўдыторыю з тымі дакументамі, якія мае літаратурны музей Максіма Богдановича, ну а таксама і іншыя установы. У каталогу аўтографаў Максіма Богдановича можна знайсці дакументы, якія захоўваюцца ў Расіі, Украіне, Літве. Аднак некаторыя арыгіналы ёсць і ў беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва, у якім спадзяюцца на новыя адкрыцці. На адной з старонак ёсць памета Жалезняка, што калі я звярнуўся ў акадэмічны архіў сцвердзіць, зверыць некаторыя дэталі сваёй працы кандыдацкай, то аўтографаў Максіма Богдановича ў архіве не аказалася проста. Значыць, яны сышлі з гэтых сховаў яшчэ до вайны. Гэты год праходзіць пад знакам 130-годдзя з дня нараджэння Максіма Богдановича. Літаратурны музей яго імя будзе працягваць ладзіць з гэтай нагоды падобныя мерапрыемствы, куды запрашаюцца звычайна наведвальнікі, сябры установы і калегі. Адбылася прэзентацыя, на якой мы мелі магчымасць падзяліцца нашай радасцю з людзьмі, якія спрычыніліся да гэтай падзеі. Так атрымалася, што рукапісы Максіма Богдановича, яго аўтографы раскіданыя па многіх установах, архівах, музеях. І сёння хацелася прэзентаваць гэтае выданне непасрэдным удзельнікам. Лісты сваякоў Максіма Богдановича чытаюцца як папулярная сёння літаратура нон-фікшн. А аўтографы? Супрацоўнікі музея спадзяюцца, што хутка гэты каталог стане не такім актуальным, бо з'явяцца новыя знаходкі і адкрыцці.